Байсол павялічвае суму выплаты палітвязням і тым, хто вызваліўся да 1000 еўраў. Год пачынаем добрымі навінамі, напісаў кіраўнік фонду Андрэй Стрыжак на старонцы ў Facebook. Вітаю, шаноўнае спадарства, у эфіры «Аб'ектыў» Анастасія Русецкая і сёння ў выданні. Краіна для людзей. Слоган перадвыбарчай праграмы Канапацкай. Абяцае памілаванне палітвязням і вяртанне тым, хто з'ехаў праз пераслед. Эта программа может стать реальностью только когда Канапацкая, я так разумею, станет президентом, что так само мы разумеем. Не отбудется николи. Статус сацыяльна небяспечнай сям'і за нелаяльнасць уладам. Цяпер афіцыйна. Здесь просто уже взяли и просто интерес вообще в целом к политике приравняли к какому-то социальному пороку. Колькасць жыхароў Беларусі менее сотнямі тысячаў. Ініцыятыва Белпол атрымала дакументы, якія супярэчаць афіцыйным лічбам. Гэта трагедыя для нацыі. Это, я б сказаў бы, нават катастрофа. Для любой краіны змяншэнне колькасці насельніцтва – гэта вельмі адмоўная з'ява. Заканчваецца другі дзень з 25, якія ўлады адвялі для агітацыі кандыдатаў на прэзідэнцкіх выбарах у Беларусі. Аднак самі кандыдаты не асабліва спяшаюцца агітаваць. Олег Гайдукевіч апублікаваў на ўлётцы кукіш «Ганна Канапацкая» праграму. Што прапаноўвае альтэрнатыўная, як яна сама сябе называе, кандыдатка. Антон Бяздольны. Кандыдатка на прэзідэнцтва Ганна Канапацкая апублікавала на старонках у сацыяльных сетках сваю перадвыбарчую праграму. Прычым зрабіла гэта праз 4 хвіліны пасля пачатку новага года. Публікацыю суправаджае афіцыйны постер са слоганам «Ён гучыць як Беларусь для людзей». У самой праграме прыведзены 9 пунктаў. Яны закранаюць пытанні дэмаграфіі, сацыяльнай палітыкі, міжнародных адносінаў, бяспекі ды іншыя. То, что там написано, не мае ніякага дачынення да рэальнасці. То, что отбывается, не имеет отношения до выборов. И эта программа может стать реальностью только когда Канапацкая, я так разумею, станет президентом, что так само мы разумеем. Не отбудется николи. Сярод канкрэтных прапановаў Канапацкай увядзенне прыватнай уласнасці на зямлю, легалізацыя сурагатнага мацярынства, змяншэнне шлюбнага ўзросту для дзяўчат да 17 гадоў, павышэнне ўзросту набору ў армію да 20 гадоў і правядзенне рэферэндуму аб пераўтварэнні Беларусі ў парламенцкую рэспубліку. Трэба ў кантэксце ацэньваць, што беларусы пазбаўлены фактычна права выбару. Усё даўно выбрана за іх і сур'ёз успрымаць імітацыю наўрад ці хто будзе. Я думаю, што таксама і тыя, хто праводзіць гэтую фарс, гэтыя безвыбары, таксама добра разумеюць, што гэта не для таго, каб людзі выбралі і гэты выбар быў прыняты. Прапановы Канапацкай даволі агульныя, найбольш падрабязныя пункты пра эканоміку і інвестыцыі, а таксама сацыяльную палітыку і дэмаграфію. У апошнім, дарэчы, змешчаны анансаваны раней пункт пра вызваленне асуджаных за палітыку. Прыцягвае ўвагу, што словы «палітвязні» ў тэксце не ўжываецца. Змякчэнне пакарання з максімальна магчымым прымяненнем амністыі і памілавання ў адносінах да асобаў, якія прыцягнутыя да адказнасці за падзеі папярэдняга электаральнага цыклу. Там жа ёсць пункт пра стварэнне ўмоваў для вяртання беларусаў, якія эмігравалі праз палітычны пераслед. Гэта запыт на тое, каб усё ж перавярнуць старонку, каб забыліся, што людзей катавалі, мучылі, што людзі ў турмах сядзяць за свае перакананні, што там экстрэмісты, тэрарысты. Гэта не тыя, хто гвалт учыняе над людзьмі, а тыя, над кім учыняюць гвалт. Гэта ўсё сумленным гэта называць нельга. Згодна з вызначанымі цэнтрвыбаркамам тэрмінамі, палітычная агітацыя дазволеная крыху больш за 3 тыдні з 1 да 25 студзеня. Аднак пакуль кандыдаты не асабліва актыўныя ў публічным полі, акрамя Олега Гайдукевіча, які 1 студзеня апублікаваў свой перадвыбарчы плакат з непрыстойным жэстам. Яны, як людзі сістэмы, яны вельмі добра разумеюць, што кандыдат у прэзідэнты Беларусі гэта, магчыма, адна з самых небяспечных прац на свеце. Яны ведаюць, чым скончыліся лёсы іншых кандыдатаў, тым больш яны памятаюць, што і Бабарыка не пазіцыянаваў сябе як нейкі рэвалюцыянер ці антысістэмшчык.
Не надаюць увагі выбарам нават і дзяржаўныя медыа. За апошні тыдзень афіцыйнае інфармацыйнае агенцтва «Белта» прысвяціла выбарам, якія пройдуць праз 3 тыдні, усяго 5 матэрыялаў. Антон Бяздольны, Белсат. Стала вядомая дата суда над былымі сілавікамі з Жодзіна, якія ў жніўні 2020-го заклікалі сваіх калегаў не быць карнікамі. Паводле выдання «Наша Ніва» працэс пачнецца 13 студзеня ў Менскім абласным судзе. 5 афіцэраў Дмітрыя Удовіна, Андрэя Дарожку, Вячеслава Іліча, Ігара Кісляка і Віталя Папроцкага затрымалі летась у лютым. Іх абвінавачваюць паводле 2 крымінальных артыкулаў за распальванне варожасці і нанясенне шкоды нацыянальнай бяспецы. Мужчынам пагражаюць велізарныя тэрміны ад 5 да 12 гадоў зняволення. На 64-м годзе пайшоў з жыцця былы дырэктар гомельскага тэатру «Лялек» Дмітрый Гарэлік. Летась у студзені яго судзілі за нібыта распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Аднак ні пра сутнасць абвінавачання, ні пра вырак праваабаронцы так і не дазналіся. У жніўні 2024-го стала вядома, што Дмітрыя Гарэліка звольнілі з пасады дырэктара, якую ён займаў больш за 30 гадоў. Пры ім у 2002 годзе тэатр «Лялек» атрымаў новы будынак, куды пераехаў у 2004. Акрамя таго, установа неаднаразова брала прызы і дыпломы на розных фестывалях, не толькі ў Беларусі, але і за межамі. Урад абнавіў спіс прычынаў, паводле якіх могуць прызнаць, што дзеці жывуць у сацыяльна небяспечным стане. Сярод іншага, туды дадалі прыцягненне бацькоў да адміністратыўнай адказнасці паводле палітычных артыкулаў. Нібыта праз гэта дзеці трапляюць у сацыяльна небяспечны стан. Ірына Дарафійчук. Цяпер афіцыйна. У пералік падставаў, паводле якіх сям'ю з дзецьмі могуць узяць на ўлік як сацыяльна небяспечную, дадалі прыцягненне маці ці бацькі да адміністратыўнай адказнасці на падставе палітычных артыкулаў. Адпаведную пастанову Савету міністраў Беларусі апублікавалі на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. Это просто закрепило вот эту практику, которая уже существовала у этого режима, но на мой взгляд, здесь просто уже взяли и просто интерес вообще в целом к политике приравняли к какому-то социальному пороку. У пастанове Савету міністраў адна з прыкметаў сацыяльна небяспечнага стану сям'і факт прыцягнення бацькоў да адказнасці паводле некалькіх артыкулаў Кодексу аб адміністратыўных правапарушэннях. У адзін шэраг з кіраваннем аўтам у стане ап'янення, вырошчваннем наркатычных раслінаў і прастытуцыяй паставілі артыкулы, паводле якіх улады нярэдка судзяць палітычных апанентаў. Гэта дробнае хуліганства і распаўсюд выраб ці захоўванне экстрэмісцкіх матэрыялаў. 1000 чалавек судзілі па гэтым артыкуле, і гэта дадатковы інструмент уплыву на 1000 чалавек. Мэта адна – запалохаць і давесці ўнутраны тэрор да той ступені, пакуль у Беларусі не застанецца абсалютна нічога жывога. Наданне статусу сацыяльна небяспечны стан і раней выкарыстоўвалі як інструмент палітычных рэпрэсіяў. Яшчэ ў 2010 годзе ў зняволеных кандыдата на прэзідэнта Андрэя Саннікава і журналісткі Ірыны Халіп ледзь не забралі 3-гадовага сына. Забраць дзяцей неаднойчы пагражалі незалежнай журналістцы Ларысе Шчараковай і журналістцы Белсату Вользе Чайчыц. Падобных гісторыяў значна паболела пасля 2020 года. Я ведаю сям'ю, у якой абодва бацькі на хіміі сядзяць, і ад іх вымагалі нейкіх заяваў публічных, пагражаючы тым, што іх адправяць проста ў калонію, а дзіцё трапіць у сістэму апекі. То бок, у выкарыстанні дзяцей у якасці рычагоў уплыву на палітзняволеных ці, ў прынцыпе, ці агулам рэпрэсаваных няма ніякай новізны. Летась у чэрвені ў пералік прыкметаў небяспечнага стану дзяцей дадалі бацькоў, якіх улада называе дармаедамі. Калі маці ці бацька ў няпоўнай сям'і ці абое бацькоў у поўнай не працуюць больш за 3 месяцы, сям'ю могуць паставіць на ўлік, бо гэта нібыта прыводзіць да незадавальнення асноўных патрэбаў дзіцяці ў ежы, адзенні ды іншым. Это просто культивирует, во-первых, самоцензуру, а во-вторых, людям, которые частью системы являются и которые исполняют эти указания, которые вписывают семьи вот в эти списки и так далее, им это проще будет делать, когда это будет урегулировано на бумаге. Ці ёсць у сённяшняй Беларусі спосабы абараніць сваіх дзяцей ад палітычна матываванага ціску. Праваабаронцы раяць абскарджваць незаконныя рашэнні ці дзеянні. Нават калі адказ на скаргу будзе адмоўным, гэта дае права падаваць скаргу вышэй. Ірына Дарафійчук, Белсат.
спадарства. Нагадваю, што Белсат можна не толькі глядзець, але і чытаць. Актуальную інфармацыю знойдзеце ў нашым тэлеграм-канале. Дастаткова навесці камеру тэлефона на QR-код на вашых экранах. Падпісвайцеся пры ўмове бяспекі. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Умова тая ж, бяспека перадусім. Дзякую, што вы з намі. І да іншых навінаў. Новы год у ЗША пачаўся з серыяй трагічных падзеяў. Тэракт у Новым Арлеане, дзе мужчына на пікапе наўмысна ўехаў на тоўп і забіў 15 асобаў. Выбух Тэсла кібертрака каля гатэлю Трампа ў Лас-Вегасе і страляніна каля начнога клуба ў Нью-Йорку. Што стаіць за навагоднімі нападамі? Руслан Ігнатовіч. Гэта першыя хвіліны пасля тэракту ў Новым Арлеане. Злачынца на пікапе уехаў у натоўп, які святкаваў Новы год. А пасля адкрыў агонь па людзях. Мы просто пачулі віск і роў машыны. Потым гучны удар, крыкі людзей і трэск металу. Паляцелі абломкі і целы. У выніку загінулі 15 чалавек. Яшчэ 30 атрымалі раненні, у тым ліку 2 паліцыянтаў. FBI расследуе інцыдэнт як тэрарыстычны акт. Гэта было наўмыснае дзеянне. Ён спрабаваў збіць як мага больш людзей. Гэта не проста кіраванне ў нецвярозым стане, а значна больш складаная і сур'ёзная сітуацыя. За стырном арандаванага пікапа быў 42-гадовы грамадзянін ЗША з Тэхасу Шамсуд Дын Джабар. Ён ветэран амерыканскай арміі. У перастрэлцы з паліцыяй злачынца быў забіты. На фаркопе аўтамабіля быў выяўлены сцяг ісламскай дзяржавы. FBI высвятляе магчымыя сувязі і прыналежнасць падазраванага да тэрарыстычнай арганізацыі. У ягоным аўтамабілі былі знойдзеныя зброя і прадметы, падобныя да самаробных выбуховых прыладаў. Яшчэ 2 такія прылады былі знойдзеныя ў французскім квартале, дзе адбыўся тэракт. Выбухатэхнікі высвятляюць, ці былі яны муляжамі. FBI паведаміла мне, што ўсяго за некалькі гадзінаў да атакі ён размясціў відэа ў сацыяльных сетках, дзе сцвярджаў, што яго натхніла ісламская дзяржава і выказваў жаданне забіваць. Агенты FBI правялі ператрус у доме нападніка. Яны не выключаюць, што ў яго маглі быць саўдзельнікі і правяраюць шэраг падазраваных асобаў. Яшчэ адзін інцыдэнт з пікапам адбыўся ў Лас-Вегасе. Ля ўваходу ў гатэль Трамп Інтэрнэшнл выбухнуў Тэсла кібертрак. У выніку загінуў кіроўца. Яшчэ 7 чалавек атрымалі раненні. У кодаў безгарэлага аўтамабіля знайшлі нейкія каністры. Характэрна, што абодва пікапы ў Новым Арлеане і Лас-Вегасе арандаваны ў адной і той жа кампаніі. Зачем-то надо было поставить кибертрак именно рядом с созданием Трампа. Значит, какой-то месседж, какое-то послание именно Трампу и приходящей администрации в этом во всем можно увидеть. Поэтому это какой-то последний такой важный всплеск перед приходом Трампа и началом новой политики. Я с этим это связываю. Пакуль у Злучаных Штатах вядзецца расследаванне, ідэолаг Крамля Александр Дугін ужо знайшоў вінаватых. На думку расійскага імперца, за тэрактамі, цытата, стаіць Джо Байден і украінцы. Пытаться, значит, обвинить в теракте в Соединенных Штатах Украину, это больше лжи добавляет пропаганде российской, потому что, американцы-то знают, как на самом деле. А ў Нью-Йорку адбылася страляніна каля начнога клубу. Параненая як мінімум 10 чалавек. Паліцыя шукае шэры аўтамабіль, на якім злачынца з'ехаў з месца здарэння. Таксама высвятляюцца матывы нападу. Тым часам у Вірджыніі FBI выявіла найбуйнейшы ў гісторыі запас самаробнай выбухоўкі. Арсенал знойдзены падчас арышту 36-гадовага Брэда Спэфарда, паведамляе Associated Press. Амерыканскія спецслужбы высвятляюць, ці звязаныя паміж сабой усе гэтыя падзеі. Руслан Ігнатовіч, Аліна Шаўчэнка, Белсат. Першы дзень Новага года пачаўся з трагедыі і ў Чарнагорыі. Як меней 12 асобаў, у тым ліку 2 дзяцей сталіся ахвярамі страляніны ў горадзе Цэтыне. Яшчэ 4 параненыя. У сувязі з інцыдэнтам урад краіны абвясціў 3-дзённую жалобу.
Паводле інфармацыі паліцыі, 45-гадовы мужчына адкрыў страляніну ў адным з мясцовых бараў. Пасля гэтага ён выйшаў на вуліцу, дзе працягнуў весці агонь па мінаках. Нападнік спрабаваў схавацца, аднак паліцыянтам удалося яго знайсці. Апынуўшыся ў атачэнні, злачынца паспрабаваў чыніць самагубства. У выніку ён памёр у машыне хуткай дапамогі. У паліцыі паведамілі, што мужчыну раней прыцягвалі да адказнасці за агрэсіўныя паводзіны і незаконнае валоданне зброяй. Пасля страляніны ў Цэтыне улады Чарнагорыі рыхтуюць адпаведныя меры, у тым ліку увядзенне поўнай забароны на валоданне зброяй. І вяртаемся ў Беларусь. Наша краіна з 2020 года магла страціць больш як 600 000 жыхароў. Гэта вынікае з шэрагу дакументаў, якія апынуліся ў руках журналістаў. Куды падзеліся гэтыя людзі і да чаго можа прывесці такое рэзкае скарачэнне насельніцтва? Аліна Скрабунова. Насельніцтва Беларусі магло скараціцца да 8 780 000 чалавек. Гэта вынікае з дакументу Камітэта дзяржаўнага кантролю, які трапіў у рукі ініцыятывы Белпол, а яна, ў сваю чаргу, перадала яго рэдакцыі выдання «Позірк». Скорее всего, эта цифра еще меньше. И меньше она примерно где-то на 1500-600. Но да, эти люди уехали из Беларуси, эти люди уехали, кто-то из них спасается от репрессий, кто-то просто не видит никаких перспектив для своего нахождения в Беларуси. Он не может там найти нормальную работу, он не может там получить нормальное образование. И люди, естественно, уезжают, и большинство людей уезжают, естественно, в Европейский Союз. Насамрэч, у дакуменце з КДК колькасць насельніцтва не агучваецца наўпрост, а ідзе гаворка пра лік асобаў, якім надаецца паслуга водазабеспячэння. Выданне «Наша Ніва» адзначае, што на падставе гэтага падліку нельга рабіць выснову пра колькасць насельніцтва. Але ў Белполу ёсць і іншы дакумент. Еще в ноябре Белпол передавал сообществу «Белые халаты» тоже такой достаточно закрытый документ, где, среди прочего, также указывалось, что 100% населения должно было пройти обязательную диспансеризацию в Беларуси за 2024 год. И там указывалась цифра чуть более 7,5 миллионов белорусов. Паводле ж афіцыйнай інфармацыі, у Беларусі на 1 студзеня 2024 года жылі крыху больш за 9 150 000 чалавек. Информация, которую обнародовал Белпол, подтверждает, что колькость эмігрантаў з 2020 года вагаецца ў межах ад 500 000 до магчыма 1 мільёна чалавек. Гэта трагедыя для нацыі. Это, я б сказаў бы, нават катастрофа. Для любой краіны змяншэнне колькасці насельніцтва – гэта вельмі адмоўная з'ява. Пры гэтым Сергей Навумчык зазначае, што пасля 2020 года з Беларусі з'ехалі перадусім моладзь і высокакваліфікаваныя спецыялісты, сярод якіх праграмісты і медыкі. Недахоп апошніх у Беларусі пачалі замяняць выхадцамі з краінаў Сярэдняй Азіі. У Беларусі, дзе нацыя яшчэ до конца, можа быць, палітычна не сфармавалася, дзе катастрофа з нацыянальнымі каштоўнасцямі, з мовай, гэта просто азначае смерць нацыі. Насельніцтва ў Беларусі будзе такое-сякое, але беларусаў, беларускай нацыі, баюся, ўжо пры такой тэндэнцыі можа праз 20, праз 30 гадоў не быць. Нават паводле афіцыйнай статыстыкі, беларусаў за апошнія 4 гады паменела на 254 000 чалавек. Аліна Скрабунова, Белсад. Навагоднія святы не перашкода для мігрантаў, якія без належных дакументаў імкнуцца трапіць у еўразвяз з тэрыторыі Беларусі. Амаль 40 такіх спробаў зафіксавалі польскія памежнікі 31 снежня і 1 студзеня. На літоўскім жа і латвійскім участках мяжы гэтымі днямі парушальнікаў не выявілі. Раней польскія ўлады заявілі, што 2024 год стаўся рэкордным паводле колькасці мігрантаў, якія намагаюцца нелегальна трапіць у Польшчу з тэрыторыі Беларусі. За год больш за 30 000 такіх спробаў. Пры гэтым агулам актыўнасць мігрантаў на мяжы Беларусі з краінамі еўразвязу знізілася летась амаль на 14% у параўнанні з 2023 годам. Паводле падлікаў выдання «Позірк», памежнікі зафіксавалі больш за 36 000 спробаў прайсці мяжу без належных дакументаў. Зімовыя святы – час радасных сустрэчаў і смачных пачастункаў. Прычым страваў мы часцяком гатуем у такой колькасці, што іх хапае на некалькіх дзён.
Як прымусіць сябе нарэшце ўстаць за святочнага стала і як дапамагчы арганізму вярнуцца да традыцыйнага сілкавання без шкоды здароўю, раскажа Андрэй Сульжыц. Навагоднія святы – добрая нагода расслабіцца, забыцца на паўсядзённыя турботы ды сабрацца з роднымі і блізкімі за багатым святочным столом. Это все идет еще из давних времен, когда еда была символом достатка, благополучия. И если ломится стол от блюд, значит, семья процветает, значит, у нее все есть необходимое. Вот. Во-вторых, это праздничный стол – это такой своеобразный способ общения, коммуникации, объединения людей. Аднак часта святкаванне можа зацягнуцца. Ці можна есці тыя ж салаты, што засталіся з навагодняй ночы цягам яшчэ некалькіх дзён? Это вполне допустимо и не произойдет ничего сверхъестественного и страшного. Но, конечно, если этот срок увеличивается до недели, то это не окей, потому что это может быть опасно для здоровья. Конечно, происходят различные процессы, и готовые продукты не предназначены, чтобы их ели в течение недели. 2-3 дня будет норм. Пасля навагодняга святкавання нас можа чакаць непрыемны сюрпрыз і ў выглядзе павелічэння вагі. Асноўны фактар набору кілаграмаў – гэта не толькі пэўныя каларыйныя прадукты, але і агульнае пераяданне. Аднак спрабаваць хутка развітацца з наступствамі застолля дактары не раяць. Важно. Не надо обязательно с утра бежать в тренажерный зал, пытаться сжечь те калории, которые вы получили за новогодним столом. Ничем полезным, как правило, это не заканчивается. Просто соблюдайте свой ежедневный рацион, ежедневную физическую активность, и как раз-таки в этом случае новогодние праздники принесут только удовольствие и пользу для здоровья. Навагодні перыяд асабліва няпросты для медыкаў. Нагрузка на іх павялічваецца ў 3-4 разы. Лекары раяць сур'ёзна паставіцца да харчовай дысцыпліны, найперш людзям з цукровым дыябетам ды іншымі хранічнымі хваробамі, бо ежа і алкагольныя напоі могуць спрычыніцца да іх абвастрэння. Панкреатиты – это на фоне того, что часто жирная пища и алкоголь способствуют этому. И гастриты хронические и острые очень часто бывают именно от переедания. Но по поводу всех остальных заболеваний, чаще всего артериальная гипертензия. Яшчэ адзін фактар, што негатыўна ўплывае на стан здароўя – алкаголь. Каб дапамагчы свайму арганізму яго перапрацоўваць, можна прытрымлівацца простых правілаў. Большая часть людей употребляет алкоголь. Я бы посоветовала запастись кефиром. Вот такая элементарная вещь, но ваш желудок вам скажет спасибо на этот счет. И такими вещами, как активированный алкоголь. У Міністэрстве аховы здароўя настойліва раяць паціху вяртацца да звыклага рэжыму і мякка пераходзіць да здаровага харчавання, не перагружаючы арганізму, наладзіць правільны пітны рэжым, а таксама дадаць у свой распарадак лёгкія прагулкі на свежым паветры. Андрэй Сульжыц, Белсат. Прэзідэнт Украіны згадаў у сваім навагоднім выступе вокліч «Жыве Беларусь». А напярэдадні Новага года запрасіў у офіс прадстаўніка фонду «Вольная Беларусь». Кіраўнік арганізацыі Алексей Францкевич – госць сённяшняй праграмы «Белсат Зум». Глядзіце праз імгненне. У аб'ектыве ж гэта ўся інфармацыя, якую падрыхтавала наша рэдакцыя. У студыі для вас працавала Анастасія Русецкая. Зычу спадарству добрага вечара і да сустрэчы.